Доброго ранку! Салют усім! Рада вітати вас у нашому доброранку. Ой, привітання. Доброго ранку. Кася, а чому ти така сумна? Ой, ты близко не подходь, а то и твой сум на нас перекинется. Лісик, не відганяй Касю. Треба висвітлити, що з їй здарилося. Сум до яе причепився, ось і все. А у доброранку, звичайно, ніхто не сумує. Кася, а може ти дренний сон убачила? Ні, здається, сон був звичайний. Тады, може, тебе покривдив хто? Да ні, мене ніхто не кривдив. А може ти увечері поздно спать пішла? Ну так, трошки пізніше звичайного. У мене много справ вечором було, тому у ложок пізніше пішла. Ну тоді все зрозуміло. Що зрозуміла? Хто поздно спать кладеться, той, звичайно, у дранним настрої і прочинається. А чому так відбувається? Тому що ти не поспіла відпочити як слід і, відомо, подрасти. Як подрасти? Звичайно. Усім відомо, що діти ростуть у сні. А коли твой сон був вельми короткий, ти ніколечки не подросла. І що? Я застануся маленькой? Отрымливается, что так. Ой, я не хочу заўсёды маленькой быць. Тады кладіся спаць у патрэбны час. І добраранак не праспіш, і ў цудоўным настроі праснешся. А што мне зараз рабіць? Вы мяне напужалі, і настрой у мяне стаў яшчэ больш сумны. Ніякага суму мы ў добраранку не дазваляем. И давайте худенько пачынаць пошук цудоўнага настрою. Можа мне пайсці яшчэ трошачкі паспаць? Не, зараз спаць нельга. Ну, самі ж сказалі, што дзецям трэба высыпацца. Гэта так, але спаць падчас нашай праграмы нельга. Таму што можна прапусціць шмат цікавага і карыснага. Зразумела. Спаць я не пайду. І давайте мне зараз жа цікавае і карыснае. Прапаную пачаць з цудоўнага мультфільма. Ад мультика ніхто не адмовіцца. Хутчэй глядзім. Прабачце, сябру трэба было адказаць. Я на хвіліну не магу уявіць, што калісьці не было тэлефонаў. А яшчэ раней не існавала нават шарыкавыя ручкі, якой можна хутка і вельмі зручна напісаць любое паведамленне. А хто з вас бачыў чарнільніцу? Я толькі ў фільмах. А я ў музеі. Зараз вельмі складана ўявіць, што некалі пісалі гусейным пер'ем. І трэба было так старацца трымаць гэтае пер'е, каб не нарабіць кляксаў. Так, кляксы не вельмі прыгожа выглядаюць. А хто ведае, а з чаго створаны чарнілы? Можа, хто з нашых гледачоў-разумнікаў падкажа? О, многія гледачы гавораць, што чарнілы ў асноўным цёмна-сіняга ці чорнага колеру. Многія народы стваралі сабе чарнілы з таго, што ёсць пад рукой. З чаго, напрыклад, рабілі чарнілы нашы продкі? З вады ды сажы. Не вельмі прыгожая сумесь атрымлівалася. Затое даволі выразныя літары на паперы заставаліся. А ў іншых кутках свету з чаго стваралі чарнілы? Вядома, што ў старажытным Рыме сажу змешвалі з алеем. Напэўна, так атрымліваліся больш бліскучыя літары. А егіпцяне дадавалі да сажы сок акацыі. І атрымліваліся араматычныя чарнілы. Але людзі ўвесь час спрабавалі стварыць такія чарнілы, каб яны надоўга заставаліся на паперы і прыгожа выглядалі. Так, на Русі да сажы дадавалі мёд. Ух ты! Такімі чарніламі можна было пісаць бясконца. Так, такія літары былі больш выразнымі і нават бліскучымі. А многія пісары пачалі дадаваць у чарнілы золата і срэбра. Я б таксама хацела паўдзельнічаць у эксперыменце па стварэнні самых лепшых чарнілаў. Зараз існуюць чарнілы самых розных колераў. І не трэба насіць з сабой вялікія пер'і і чарнілы, якія могуць запэцкаць рукі і вопратку. Добра, што цяпер столькі набораў ручак са стрыжнямі самых розных колераў. А я прапаную уявіць сябе старажытным пісарам і паспрабаваць напісаць што-небудзь з дапамогай пер'я. Толькі зрабіце гэта, калі ў вас будзе вольная хвілінка. А пасля можаце напісаць нам, як у вас атрымалася. А зараз самы час глядзець мультфільм. А хто з вас любіць анекдоты?
Вядома ўсе. Ад іх настрой заўсёды паляпшаецца. А у вас ёсць які-небудзь самы любімы анекдот? Магу расказаць той, што падабаецца мне. Слухаем тебе уважліва. Прыйшла зебра да фатографа. Фотограф пытаецца: вам каляровы здымак? А зебра адказвае: не, дзякуй, мне і чорна-белага дастаткова. Спадабаўся анекдот? Вельмі. Я цяпер заўсёды буду яго ўспамінаць, калі захачу каго-небудзь развесяліць. І я буду яго сябрам расказваць. Усе твае сябры ўжо пачулі анекдоты добраранку, так што падрыхтуй што-небудзь новенькае. А мой любимый анекдот такі. Хлопчык пытаецца ў бацькоў: а што такое каменны век? А яны адказваюць: гэта час, калі ўсё было з камня. Хлопчык здзіўляецца: і камп'ютары таксама? Добра, што зараз любы анекдот ці фотаздымак можна знайсці ў камп'ютары. Анекдоты перадаюцца ад аднаго да другога. А вось хто з вас сам можа прыдумаць анекдот? Справа вельмі складаная, таму што гісторыя павінна быць вельмі кароткая і вельмі смешная. І такая, каб яе хацелася пераказваць зноў і зноў. Сябры, а якая гісторыя з вашага жыцця нагадвае сапраўдны анекдот? Такія гісторыі пераказваюць у кожнай сям'і з года ў год. Раскажыце нам пра іх. І дашліце. Адрас памятаеце? Мы нагадаем: 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электроннай поштай добраранак.tv@gmail.com. А зараз давайте паглядзім які-небудзь цікавы мультфільм. Сябры, як вы лічыце, калі самы спрыяльны час, каб расказваць весёлыя гісторыі? Лепш рабіць гэта ўвечары. Наслухайся такіх гісторый, а пасля вясёлыя сны будзеш бачыць. Кася, а ты як лічыш? А я лічу, што ўсё вясёлае трэба пачынаць з самай раніцы. Тады і настрой увесь дзень будзе цудоўны. Ваня, а ты як лічыш? А мне здаецца, што трэба як мага больш вясёлага і жартаўлівага. Толькі не забывацца ўзяць сябе ў рукі падчас урокаў. Але на перапынках можна смяяцца, жартаваць і нават танцаваць. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Сябры, паабяцайце, што сёння вы будзеце падтрымліваць жартаўлівы настрой. І ў школе атрымаеце цудоўныя адзнакі. І на ўсіх гуртах вас абавязкова пахваляць за стараннасць. І вельмі важна, каб вы распланавалі свой дзень. Каб паспець многа зрабіць. А ўвечары вы своечасова адправіцеся ў ложак. Тады раніцай вы прачнецеся ў добрым настроі і не прапусціце добраранак. Да хуткай сустрэчы зранку. У нашым Добраранку!